Прывітанне, сябры. Пасля дастаткова такога доўгага перапынка атрымала 2 лісты ад Мікалая і хацела б зачытаць вам пару вытрымкаў голасам. Ну, так мне лягчэй. З пачатку тыдня прапусцілі толькі адзін ліст ад іншых людзей. Разам з ім прынеслі таксама ліст ад узята ў двухкосці каардынацыйнага камітэта дэмакратычных сіл з прапановай напісаць прашэнне аб памілаванні. Нават тэрмін пазначылі, да якога трэба папрасіцца. 31 жніўня. Па безасабістаму звароту і іншых прыкметах відно, што гэты ліст частка рассылкі. Мо усім амаль 600 палітычным рассылаюць. Прывяду одну цытату з гэтага ліста. «Дома вас ждут родные и близкие». Адразу ўзнікаюць асацыяцыі з улёткамі, што некалі раскідвалі над пазіцыямі з самалётаў тыпу «Рама». Не думаю, што на такое варта адказваць. Да і няма з чаго.